Якую угоду можа заключыць Трамп з Лукашэнкам, як беларуская тэма прагучала на Мюнхенскай канферэнцыі і якім можа быць месца Беларусі ў перамоўным працэсе па спыненні вайны Расіі супраць Украіны. Пра гэта ды іншае гаворым з беларускімі удзельнікамі канферэнцыі па бяспецы ў Мюнхене. Тут Ганна Соусь, мы ў жывым эфіры Піка Свабоды, пра беларускі ўдзел, пра беларускі кантэкст Мюнхенскай канферэнцыі гаворым з кіраўніком агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерам Кавалеўскім, таксама з дарадцам Святланы Ціхановскай у дыпламатычных пытанняў Дзянісам Кучынскім, якія ўдзельнічалі ў форуме ў сталіцы Баварыі. Дзяніс Кучынскі з'явіцца ў нашым эфіры трошкі пазней, а зараз мы на сувязі з Валерам Кавалеўскім. Добрый дзень, Валер. Добрый вечер, Ганна. Беларусь не была цэнтральнай тэмай Мюнхенскай канферэнцыі, але ў асноўнай частцы ўпершыню выступіла лідарка дэмакратычных сілаў Беларусі Святлана Ціхановская, была панэль прысвечаная Беларусі. Беларусь згадвалася неаднойчы ў розных кантэкстах і прэзідэнтам Зяленскім, ды іншымі лідарамі. Якім быў ваш удзел у канферэнцыі, якое ваше бачанне беларускага кантэксту на форуме ў Мюнхене? Да, дзякую за запрашэнне і за магчымасць асвятліць гэтую важную падзею. Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы гэта заўсёды вельмі інфарматыўна і часам нават гістарычна. І вось тая канферэнцыя, што адбылася, яна сапраўды стала гістарычнай у сваёй напружанасці, у кульмінацыі гэтай размовы пра мірны працэс, пра тое, якім чынам можна пачынаць вырашаць гэтую праблему. Ну і, канешне, беларускае пытанне таксама гучала досыць выразна гэтым разам. Што тычыцца майго ўласнага ўдзелу, то у мяне было запланавана шэраг сустрэч з ключавымі партнёрамі, дзе я прасоўваў 3 канкрэтныя ідэі. Перш за ўсё гэта як беларускае пытанне павінна быць адлюстравана ў мірным працэсе, дамагчыся таго, каб Беларусь была часткай абмеркавання, каб інтарэсы беларусы былі ўлічаны. Другое пытанне гэта пагроза з боку Расіі для нашай незалежнасці і суверэнітэту і тая дыстанцыя, якая ўтварылася паміж Беларусю і еўрапейскай сям'ёй ад 2020 года. І што сёння можна было б зрабіць для того, каб спыніць гэты працэс таго, што Беларусь ўсё больш і больш дрейфуе ў бок Расіі. І трэцяе важнае пытанне гэта праца над вызваленнем палітычных зняволеных. Это ўжо ў рамках нашего партнёрства з Тацянай Хоміч і Ольгай Гарбуновай. Тая праца, якая вялася, таксама это ў пэўным узаемадзеянні з імі выпрацоўвалася гэтая праграма, это тэмы, якія я абмяркоўваў. Былі розныя фарматы, гэта і двухбаковыя сустрэчы, гэта, канешне, і вельмі шмат імправізацыі, таму што сама па сабе канферэнцыя гэта вельмі кампактнае асяроддзе, дзе можна сустрэць зорак першай велічыні з усяго свету, кіраўнікоў дзяржаў, урадаў, міністраў замежных спраў, дзейных і былых. Гэта вялікая колькасць экспертаў, журналістаў, якія выдатна валодаюць праблематыкай у свеце. Былі таксама закрытыя дыскусіі з экспертамі па тым, як выглядае мірны працэс, якім чынам ён можна развівацца і далей. Ну і некаторыя панэлі, якія былі асабліва важнымі для таго, каб зразумець, якія працэсы нас чакаюць у будучым. Мне таксама атрымалася папрысутнічаць на выступе прэзідэнта Украіны Зеленскага. Ну і той выступ, канешне, быў у пэўным сэнсе рэвалюцыйным для таго, каб вынесці праблематыку Беларусі вышэй на парадку дня. Мы ў жывым эфіры цяпер. Я хочу звярнуцца да нашай аўдыторыі. Якую угоду можа заключыць Трамп з Лукашэнкам? Адказвайце ў каментарах да гэтай трансляцыі. А таксама можете задаваць пытанні нашым гасцям, палітыку, дыпламату Валеру Кавалеўскаму і дарадцу Святланы Ціхановскай Дзянісу Кучынскаму. Валер цяпер у жывым эфіры, Дзяніс з'явіцца трошкі пазней. Такім чынам, калі вы будзеце задаваць пытанні, калі вы будзеце каментаваць нашу размову, зможа паглядзець як мага больш людзей, але абавязкова памятайце пра бяспеку. Валер, вельмі важную рэч я хочу з вами абмеркаваць. У суботу, якраз падчас канферэнцыі, з'явілася публікацыя ў Нью-Йорк Таймс пра тое, што ЗША нібы рыхтуюць угоду з Лукашэнкам па вызваленні палітвязняў наўзамен на паслабленне санкцый супраць банкаў і угнаенняў. Выданне пісала пра тое, што памочнік дзяржсакратара ЗША па справах Усходняй Европы Крыстафер Сміт сустракаўся з Лукашэнкам падчас нядаўняга візіту ў Менск і сустракаўся з кіраўніком КДБ Церцелем. Я працытую. Пасля многіх гадоў спробаў ЗША ізаляваць найбліжэйшага саюзніка Расіі, сустрэча з прэзідэнтам Беларусі сведчыць пра паляпшэнне стасункаў, даючы надзею на аслабленне ягоных рэпрэсіяў і яго абдымкі з Масквой. Таксама аўтары артыкулу пішуць пра пачатак таго, што можа стаць, я ізноў цытую, вельмі выніковым размарожваннем замарожаных стасункаў паміж Злучанымі Штатамі і найбліжэйшым саюзнікам Расіі. Паводле вашай ацэнкі, якую угоду адміністрацыя прэзідэнта Трампа можа заключыць з Александром Лукашэнкам?
Ну, вось, тое, што было сказано ў артыкуле, мне здаецца, што гэта з'яўляецца адным з галоўных пытанняў, якія абмяркоўваліся на гэтай сустрэчы, менавіта пытанне вызвалення палітычных зняволеных. Кантэкст для гэта зараз досыць спрыяльны. Тут я бачу вельмі важнае. То, што мяняецца падыход да гэтай праблемы і, ў прынцыпе, да палітыкі па Беларусі ад амерыканскай адміністрацыі, што на сённяшні дзень пачынае выходзіць на першы план такая стратегія, якая ўключае ў сябе актыўную дыпламатыю, якая ўключае ў сябе адказныя камунікацыі, такія больш вывераныя і больш асцярожныя, таксама выкарыстанне санкцый як інструмента для вызвалення, каб санкцыі не ўводзіліся дзеля санкцый, каб гэтыя санкцыі дзейнічалі ўжо сёння. І таксама пошук новых падыходаў, шукаць нейкія новыя творчыя формы, якія будуць новымі, якія будуць, можа, не такімі традыцыйнымі, але тым не менш шукаць іх дзеля таго, каб вызваляць людзей. Тут, калі казаць пра адказныя камунікацыі, таксама вельмі важна, што бачу такую стрыманасць пэўную, тым, каб не выкарыстоўваць, напрыклад, такія формулы, як звяржэнне ці ліквідацыя рэжыму. Мне здаецца, што мы ў тым месцы, калі мы разумеем, што няма такіх сілаў, няма такой волі, няма такіх рэсурсаў дзеля таго, каб нават заводзіць пра гэта гаворку, але само з'яўленне падобных канструктаў у публічнай прасторы, яно можа быць выкарыстана ўладамі ў Менску дзеля таго, каб пераследаваць людзей, для таго, каб помсціць людзям не ў Вільні, не ў Варшаве, а менавіта ў Беларусі. Таму бачу, што ёсць адступленне ад той формулы, якая дамінавала да сённяшняга часу, што спачатку павінны быць вызвалены ўсе, павінны быць спыненыя рэпрэсіі, і толькі пасля мы можам дайсці да таго, каб здымаць санкцыі. Гэтая формула апынулася максімалісткай, яна апынулася нерэалістычнай, яна фактычна не дала тых вынікаў, на якія мы разлічвалі. Ну і тым не менш мы бачым, што гэтая эвалюцыя ў амерыканскіх падыходах, яна дазваляе ісці далей і ставіць ужо пытанне пра вызваленне людзей, не чакаючы вось гэтых вельмі складаных кавалкаў. Фактычна гэта можна параўнаць з тым, як ёсць такая метафора з'есці слана за адзін раз. Не атрымліваецца. Мы павінны і можам на сённяшні дзень карыстацца тымі самымі санкцыйнымі абмежаваннямі дзеля таго, каб вырашаць праблему паступова, а не чакаць, калі яна самой разруліцца. Там у публікацыі гаварылася пра магчымасць вызвалення, у тым ліку вядомых палітзняволеных. Як вы мяркуеце, як шмат палітвязняў, магчыма, все палітвязні могуць быць вызваленыя, ці могуць быць спыненыя рэпрэсіі ў выніку гэтай угоды, наколькі гэта імаверна? Канешне, вызваленне палітвязняў усіх – гэта задача для дэмакратычных сілаў. І гэта тое, чым мы займаемся вельмі мэтанакіравана разам з Ольгай Гарбуновай, Тацянай Хоміч. Тут ёсць пэўная прыярытызацыя, калі мы кажам пра гуманітарныя спісы, што ёсць людзі, якія знаходзяцца ў складаным стане здароўя, ці ў якіх складаныя асабістыя абставіны. Фактычна гэта можа быць разглядацца як пэўны прыярытэт. Ну, але разам з тым, канешне, вызваленне ўсіх. Гэта тая задача, якую мы павінны вырашаць. І мы лічым, што менавіта праз вырашэнне праблемы палітычных зняволеных, іх вызвалення, мы можам падыходзіць і да вырашэння іншых праблем. Бо менавіта палітычнае зняволенне на сённяшні дзень найбольш рэалістычная задача, якую можна выкарыстоўваць. Гэта вымяральна, гэта магчыма, гэта практычна, гэта ўжо адбываецца. Ад ліпеня мінулага года вызваленыя 260 чалавек, і гэты працэс трэба падтрымліваць, трэба стымуляваць яго як магчыма, дзеля таго, каб ён не затухаў, а каб ён развіваўся. Мне здаецца, што таксама, што сам палітычны кантэкст на сённяшні дзень вельмі спрыяльны для такой працы, бо прыйшла новая адміністрацыя ў Злучаных Штатаў, якая, канешне, такая займела новую энергію, якія новыя формулы, дыпламатыя праз сілу, праз такую вельмі настойлівую, упэўненую пазіцыю. І мы бачым, што Лукашенко ад пачатку, яшчэ ад саміх выбараў Злучаных Штатаў, калі было зразумела, што Дональд Трамп перамог, ён спрабуе рабіць такія пасы у бок Вашынгтона, намікаючы на тое, што ён хацеў бы аднаўлення нейкіх адносінаў. І ў гэтым сэнсе мы бачым, што ўжо было зроблена такіх некалькі досыць удалых хадоў. Гэта вызваленне амерыканскай грамадзянкі літаральна ў дзень галасавання, гэта вызваленне 3 зняволеных, у тым ліку аднаго амерыканскай грамадзянкі ці грамадзяніна. Мы не ведаем гэтай інфармацыі. Ну, але фактычна Лукашенко такім чынам патрапіў на радар Белага дома і Дзярждэпартамента як
чалавек, які здолен рабіць такія жэсты станоўчыя, якія, канешне, будуць ацэньвацца адміністрацыяй, бо ўсё гэта запісваецца як такія значныя перамогі Дональда Трампа ў гэтым працэсе. І тут наступным крокам можа быць вызваленне менавіта тады, калі Злучаныя Штаты, менавіта Злучаныя Штаты, ніякая іншая краіна звяртаецца з такой прапановай да Александра Лукашэнкі. Таму мне здаецца, што перспектыва і патэнцыял у гэтай дамоўленасці ёсць. Ну, вот ці зняцце санкцый супраць банкаў, калійных угнаненняў, ці это та цена для вызвалення ўсіх, ці будзе нейкая іншая цена. Но это мы можем разважаць толькі, што ў гэтай угодзе можа быць, паколькі як бы яна адбываецца, напэўна, все ж без удзелу вялікага дэмакратычных сілаў. Што можа быць рэальнай цэной для вызвалення ўсіх, калі гэта магчыма? Я думаю, што вызваленне ўсіх запатрабуе іншых нейкіх захадаў, зняцця іншых санкцый, але гэтая праблема палітычных зняволеных таксама неаддзялімая ад праблемы рэпрэсій, якія адбываюцца ў Беларусі. Таму складана сказаць, што на сённяшні дзень могуць быць знятыя ўсе санкцыі. Я тут не кажу нават пра ваенныя санкцыі. Гэтыя санкцыі будуць захоўвацца, пакуль ідзе вайна. Але тое, што гэтыя санкцыі могуць здымацца паступова з умовай таго, што і рэпрэсіі таксама будуць спыняцца, што ці яны будуць змягчацца паступова, ці спыняцца ўвогуле. Але гэта абавязкова павінна такія схемы разглядацца. А тут таксама варта адзначыць, што санкцыі ўводзіліся Злучанымі Штатамі не аднаасобна. Яны ўводзіліся з іншымі гульцамі. Тут найперш мае значэнне Еўрапейскі звяз, які ўвёў значную долю санкцый, таксама сінхранізаваліся Великабрытанія і Канада. І, напрыклад, калі казаць пра пастаўкі белкалія, то зняцце санкцый, проста зняцце санкцый з белкалія без таго, каб спыніць забарону на транзіт праз Літву, яно не будзе мець значнага практычнага значэння. Таму я думаю, што пэўныя нюансы у гэтым абмеркаванні, у гэтай дамоўленасці яны яшчэ будуць всплываць. Магчыма, гэта ўжо абмяркоўвалася, але сама вось гэтая дамоўленасць, яна будзе куды больш складанай, чым тое, што мы бачылі ў артыкуле Нью-Йорк Таймс. Вы ўжо закранулі прамову Владзіміра Зеленскага, у якой ён згадваў, не адзін раз згадваў Беларусь. Калі ён выступаў на асноўнай сесіі канферэнцыі, ён прапанаваў стварыць такую геапалітычную мяжу паміж міжнародным правам і вайной, это я так фігуральна кажу, і яна павінна прайсці па ўсходніх межах Украіны, Беларусі, балтыйскіх краінаў і Фінляндыі. Паводле Зеленскага, Украіна мае ясныя дадзеныя выведкі, што Расія плануе увесці свае войскі ў Беларусь гэтым летам падчас вучэнняў для далейшага нападу. Як бы вы ацэнілі гэтыя украінскія заявы Зеленскага, звязаныя з Беларусю? У гэтым сэнсе прэзідэнт Украіны Зеленскі зрабіў вельмі шмат для таго, каб вынесці беларускае пытанне на парадак дня міжнароднай супольнасці. І ў самім сваім выступе тое, што ён казаў. Перш, ён паказаў, наколькі сур'ёзна на сённяшні дзень з'яўляецца пагрозай Беларусь, і што гэтая пагроза можа вырасці з цягам часу. І разам з тым пад канец сваёй прамовы ён сказаў пра тое, што ў Беларусі можа быць іншая роля. Это можа быць роля станоўчая. Болей за тое, прэзідэнт Украіны аддзяліў Беларусь ад рускага свету, правёўшы гэтую умоўную мяжу міра і вайны менавіта па ўсходняй мяжы Беларусі. Такім чынам падкрэсліваючы, што гэта у Беларусі ёсць будучае менавіта як мірнай краіны, устойлівай краіны, краіны, якая захоўвае свой нейтралітэт і сваю суверэннасць. Тое, што таксама мне падалося важным, што гэта прыкмета таго, што украінцы асэнсавалі важнасць Беларусі для таго, каб мір для Украіны быў устойлівым. І фактычна гэта тая формула, якой карыстаюцца дэмакратычныя сілы ўжо цэлы год. Яшчэ напярэдадні саміта ў Швейцарыі я займаўся гэтай праблематыкай, і была выведзена вось гэтая формула. Тое, што устойлівы мір для Украіны магчымы толькі тады, калі Беларусь будзе дэмакратычнай, калі яна будзе незалежнай, калі будзе суверэннай. Фактычна украінцы зараз гэтую формулу прынялі, і ёй карыстаюцца ўжо на міжнароднай арэне. Адной з цэнтральных падзей канферэнцыі была прамова віцэ-прэзідэнта США Джея Ді Венса. Яго заявы пра перамоўны працэс без прадстаўніцтва еўразвязу. І як адзін з вынікаў гэтага надзвычайны саміт у Парыжы, які сёння распачаўся, дзе еўрапейскія лідары будуць абмяркоўваць пляны прэзідэнта США Дональда Трампа спыніць вайну ва ўкраіне на фоне асцярогаў, што іх адсунуць ад перамоваў.
Як вы мяркуеце, ці гатова Европа взять на сябе адказнасць за вырашэнне праблемы вайны ва Ўкраіне, якая тут можа быць роля Беларусі? Ну, увогуле, калі пачынаць з выступу Джей Ді Ванса, віцэ-прэзідэнта Злучаных Штатаў, то менавіта яго выступ і выступ Зеленскага, яны сталі як такое вельмі холоднае і вельмі гарачае. І да тое, што ў сваім кантрасце яно вельмі моцна узбудзіла саміх еўрапейцаў, дало ім зразумець, што кантэкст вельмі моцна памяняўся, што Злучаныя Штаты на сёння з'яўляецца ўжо іншай палітычнай сілай, у якой свае расклады, свае погляды, свае падыходы да вырашэння гэтага канфлікта, якія не абавязкова супадаюць з бачаннем і інтарэсамі Еўропы. І менавіта вось гэтыя два выступы, мне здаецца, што яны наэлектрыфікавалі еўрапейцаў да такой ступені, што яны вырашылі сабраць, склікаць вось гэтую надзвычайную сесію кіраўнікоў еўрапейскіх дзяржаў у Парыжы, якая праходзіць сёння, дзеля таго, каб абмеркаваць, якім чынам можна падтрымаць Украіну, каб не дапусціць сітуацыі, што Еўропа не знаходзіцца за сталом перамоваў по Украіне. Тут вельмі важная пазіцыя самого прэзідэнта Украіны Зеленскага, які адмовіўся наперад, сказаў, што ён не будзе прымаць тыя пагадненні, якія распрацоўваюцца, якія прымаюцца без удзелу Украіны. Тым больш, што ён заклікаў да удзелу Еўропы, маючы на ўвазе і Еўрапейскі звяз, і Великабрытанію, і Нарвегію, напрыклад, іншыя краіны, якія не ўваходзяць у Еўрапейскі звяз. І ў гэтым сэнсе мне здаецца, што адзін з сцэнароў, які можа адбывацца ў гэтай сітуацыі, што Украіна адмовіцца прымаць тыя угоды, якія будуць дасягнутыя Злучанымі Штатамі і Расіяй у Саудаўскай Аравіі. У адказ Дональд Трамп можа сказаць, што раз вы не прымаеце мае прапановы, то я адклікаю дапамогу для Украіны. І ў гэтым сэнсе еўрапейцы паводзяць сябе вельмі адказна і зразумела, што яны і абмяркоўваюць, і дзейнічаюць ужо зараз. І ўжо зараз прымаюць тыя рашэнні, якія не дазволяць гэтаму здарыцца, каб Украіна засталася зусім адна. Ну і тое, што у выпадку, калі Злучаныя Штаты вырашаць ўсё ж такі зменшыць і ўвогуле адклікаць дапамогу для Украіны, ці абумовіць яе вельмі цяжкімі умовамі, напрыклад, там перадача канцэсій на прыродныя запасы ва Ўкраіне, то Еўропа будзе гатовая да гэта ўжо практычна падтрымаць Украіну, бо ўсё ж такі вайна в Украіне, незалежнасць, суверэнітэт, захаванне іх для Украіны, гэта найперш інтарэс самой Еўропы. І такія ўгоды, якія змогуць адабраць у Украіны і тэрытарыяльную цэласнасць, і суверэнітэт, і, магчыма, нават незалежнасць, яны абсалютна супярэчаць інтарэсам Еўропы, таму гэта ўжо пытанне выжывання самой Еўропы. Ну, тут до нас приходят пытанні ў онлайн-трансляцыі. Я зачитаю і пытанні, і просто каментары. Вось один наш слухач піша: дачакаемся, што вырашыць з дапамогай развязу. Каб роля Беларусі была станоўчай, беларусам трэба ўзяцца за справу свайго вызвалення, калі не на сапраўдным фронце, то хаця б на інфармацыйным, піша іншы наш слухач. І яшчэ адзін піша: увесь свет супраць Расіі вядзе рэй, Украіна ваюе, Злучаныя Штаты і в развяз фінансава дапамагаюць, а беларусы пасярод патэнцыйнай ядзернай вайны чакаюць, пакуль іх лёс вырашаць. Як бы вы пракаментавалі гэта? Ну, я не думаю, што беларусы чакаюць. Насамрэч, мне здаецца, што дэмакратычныя сілы вельмі добра ўсведамляюць важнасць таго, каб беларускае пытанне не было забытае. Мы бачым таксама, што ў Менску ёсць вялікая занепакоенасць тым, як можа прайсці гэты мірны працэс, якія могуць быць дамоўленасці. У гэтым сэнсе таксама адметна, што Лукашенко не разлічвае на тое, што Пуцін будзе трымаць нацыянальныя інтарэсы Беларусі блізка да сябе. Што ўсё ж такі ён кіруецца сваімі амбіцыямі, сваімі праектамі геапалітычнымі. І тут я хацеў бы вярнуцца да перадвыбарнай кампаніі, якая толькі што скончылася ў Беларусі, хоць гэта, конечно, не былі дэмакратычныя выбары, але адметна то, што ў сваёй перадвыбарчай праграме Лукашенко выразна пазначыў захаванне дзяржаўнасці Беларусі як адзін з прыярытэтаў яго дзейнасці на наступныя годы. Гэта само па сабе сведчыць пра тое, што Лукашенко асэнсаваў тую пагрозу, якая навісла над нашай краінай, і яна развіваецца. І гэта тое самае месца, мне здаецца, што якое можа аб'яднаць усіх беларусаў, бо ўсе беларусы зацікаўленыя ў тым, каб Беларусь заставалася незалежнай суверэннай краінай.
Так што гэтая дзейнасць не спыняецца, беларусы не апусцілі рукі. Нам трэба, конечно, зрабіць значна больш, бо без такой актыўнай пазіцыі, без намаганняў па прасоўванню нашых інтарэсаў на міжнароднай арэне, дакладна будзе вельмі складана разлічваць на тое, што нашыя праблемы узгадаюць і будуць вырашаць за нас. Валер, дзякуй вялікі, што знайшлі час, падзяліліся сваёй экспертызай, падзяліліся сваімі меркаваннямі ў жывым эфіры Піку Свабоды. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам. Гэта быў Валер Кавалеўскі, кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва. А зараз да нашага эфіру падключыўся мой наступны суразмоўца, дарадца Святланы Ціханаўскай па дыпламатычных пытаннях Дзяніс Кучынскі. Добры дзень, Дзяніс. Павітанне. У гэтыя дні Свабода вельмі падрабязна на сайце і ў соцсетках паведамляла пра выступы, пра сустрэчы лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі Святланы Ціханаўскай. Давайце акрэслім самае важнае пра ўдзел Ціханаўскай у канферэнцыі, пра ўдзел Ціханаўскай каманды, выступы, асноўныя пасланні, сустрэчы. Калі ласка, падсумуйце. Я думаю, перадусім трэба адзначыць, што ўпершыню за 4 гады, калі наша абраная прэзідэнтка ўдзельнічае ў мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы, упершыню вось так атрымалася, што яна выступала на галоўнай сцэне. Па сутнасці яна завяршала, закрывала гэтую канферэнцыю, калі была шмат увагі, асабліва на падсумаванне, якое пасля зрабіў амбасадар і кіраўнік Крістафер Хёйсген, і таму было шмат фокусу. Сапраўды запомнілася эта канферэнцыя для мяне асабіста, думаю, для нас, апрача, зразумела, гістарычнасці ейнай і выступаў зеленскага прэзідэнта і віцэ-прэзідэнта Вэнса тым, што там сапраўды гучала шмат Беларусі. Выступала Святлана Ціханаўская, як я сказаў, на асноўнай сцэне, быў асобны сайд-івент па Беларусі, была дыскусія, якая была прысвечана таксама жаночаму лідарству, дыскусія, якая была прысвечана рэпрэсіям асобна. І, безумоўна, таксама тое, што Беларусь згадывалась не толькі беларусамі, а як вось уже адзначалася раней прэзідэнтам Зеленскім некалькі разоў. А і таксама ведаеце, што важна, што адбываецца ў Мюнхене, это то, што адбываецца таксама в кулуарах. Это тое месца, дзе вельмі шмат чаго вырашаецца не публічна, вельмі шмат дамоваў і кароткіх сустрэчаў і там, скажем, пэўных дамоўленасцяў, яны сапраўды адбываюцца там на палях. Вось, і тут таксама у кулуарах Беларусь вельмі часта гучала. Асноўная, безумоўна, пасыл, які наша прэзідэнтка Ціханаўская данасіла да і адміністрацыі ЗША, і Сената, і Кангрэса, і таксама да еўрапейскіх лідараў, і агулам да ўсёй міжнароднай супольнасці, гэта тое, што Беларусь мусіць быць у перамовах па Ўкраіне. Мусіць удзельнічаць, мусіць прысутнічаць, мусіць... Без Беларусі гэты мір не будзе трывалым. Это тое ж самае, што, не ведаю, будаваць нейкі мост і прапусціць адзін з апорных слупоў, то бок рана ці позна гэта абваліцца. І менавіта дэмакратычная свабодная Беларусь, якая не ўдзельнічае ні ў якім чынам у гэтай вайне, якую развязаў Пуцін і якой дапамагае і зарабляе на гэтым грошы дыктатар Лукашенка, Беларусь мусіць быць выведзена з гэтай вайны. Беларусі не павінна быць расійскіх вайскоўцаў і расійская сфера ўплыву. Таму вось эта дэмакратызацыя Беларусі, яна вось гучала сапраўды ад еўрапейскіх лідараў таксама і ў кулуарах, таму што яна паказвае як бы маштаб. Што мы кажам, калі мы кажам пра мірныя перамовы, мы кажам таксама і пра рэгіён. Таму што сапраўды гэта адбываюцца гістарычныя падзеі, і тое, што вось адзначыў прэзідэнт Зеленскі пра мяжу па ўсходзе, мяжу міру, мяжу Еўропы, это было, безумоўна, вельмі слушна. Таксама адно з дасягненняў, я лічу, гэтай канферэнцыі, таму што мы сінхранізуемся з украінскім бокам у нашых месаджах, у нашых пасылах, і вось тое, што это так выразна прагучала ў тым ліку ад прэзідэнта Украіны, гэта, безумоўна, важнае дасягненне. Я ездзіла са Святланай Ціханаўскай на некаторыя міжнародныя візіты і ведаю, наколькі шчыльны яе графік, і там можа быць па 10, па 20 сустрэчаў вельмі важных, вельмі ўплывовых за адзін дзень. І я сачыла за тым, як шмат было сустрэчаў на палях, як вы кажаце, якраз на канферэнцыю ў Мюнхене. Я хацела на адну з іх звярнуць вашу увагу з генералам Келагам, спецыяльным пасланнікам ЗША ў пытаннях Украіны і Расіі. У той жа дзень, якраз калі ён з Святланай гаварыў, ён казаў, што украінцы дакладна будуць за сталом перамоваў, еўрапейцы наўрад ці. Што змагла данесці пасланніку Трампу Святлана Ціханаўская, што яна пачула ў адказ? Зноў-такі, да, асноўны пасыл пры гэтай размове, сустрэчы з генералам Келагам быў пра
геапалітычную важнасць Беларусі ў гэтых перамовах, тому што Беларусь сапраўды можа быць, скажем так, таким дадатковым ціскам, дадатковым элементам, важнейшым элементам у гэтых перамовах. І што без Беларусі, без вольнай Беларусі, без свабоднай Беларусі гэты мір, ён не зможа доўга пратрываць. Таму ў гэтым быў таксама адзін з асноўных пасылаў. Апрача гэтага таксама размаўлялі пра вызваленне на мінулым тыдні беларускіх палітвязняў. Спадарня прэзідэнт падзякавала генералу Келагу і папрасіла перадаць падзяку гэту асабіста прэзідэнту Трампу за гэтае вызваленне. Ну і таксама абмяркоўвалі магчымасць прызначэння спецпасланніка па Беларусі. Вось як генерал Келаг з'яўляецца спецпасланнікам па Украіне, па Расіі, па перамовах, патрэбна таксама мець такога ж пасланніка па Беларусі. Ну і агулам мы прамаўлялі тыя ж тую ж павестку, з якой мы працуем зараз з адміністрацыяй. То бок гэта першы наўпроставы кантакт з генералам Келагам, але праца з новай адміністрацыяй, яна вядзецца яшчэ з мінулага году, калі да выбараў мы пачалі працаваць з рэспубліканцамі і з камандай тады сенатараў Вэнса і Рубіо, і зараз мы працягваем гэтую камунікацыю з адміністрацыяй і ў дзярждэпартаменце, і на рабочых узроўнях, на больш высокіх, на менш высокіх. Вось, то бок у нас ідзе пастаянная камунікацыя, якая ніколі не спынялася. Вось, таму такі пасыл, безумоўна, быў у кантэксце Украіны, тому што гэта ягоная сфера адказнасці, і зразумела таксама на дыскусіі вельмі такой гарачай, цікавай прамаўлялася пытанне па Беларусі, і там у гэтай дыскусіі генерал Келаг адзначыў, што Беларусь у выглядзе Лукашэнкі, ягонага рэжыму, дапамагае Расіі ў гэтай вайне. Безумоўна, мы мусім прыкласці ўсе намаганні, каб гэта спыніць. На якую яшчэ сустрэчу Святланы Ціхановскай было шмат, але паспрабуйце яшчэ вельмі важную сустрэчу, вы б звярнулі ўвагу, якая адбылася на палях гэтай канферэнцыі? Трошку дам лічбаў фактаў. Агулам адбылося білатэральных такіх сустрэчаў больш за каля 20-30 сустрэчаў, такіх паўнавартасных. Гэта былі і еўрапейскія партнёры, міністры замежных спраў, кіраўнікі ўраду, прэзідэнтаў. З такога вельмі важнага, безумоўна, гэта сустрэчы з ключавымі асобамі Сенату і Кангрэсу, Святланай Ціхановскай, і ключавымі асобамі таксама рэспубліканскай партыі. Таму што адбылася паўнавартасная 30-40 хвілін сустрэча з кіраўніком камітэта па замежных справах у Палаце прадстаўнікоў, з спадаром Брайаном Мастам і таксама рэспубліканскім кангрэсменам Брайанам Фіцпатрікам. Адбылася сустрэча з кіраўнікамі камітэта па замежных справ Сената, з сенатаркай Шахін і таксама сенатарам Рішам. Гэта вельмі важныя, вельмі ўплывовыя асобы. Вось, это две важныя такія амерыканскія, апрача той сустрэчы з Келагам, пра якую мы сказалі, сустрэчы. Таксама з важнага, я думаю, вось то, што адбыліся, хочу падкрэсліць, сустрэчы таксама з легітымнай прэзідэнткай Грузіі Зурабашвілі і абраным прэзідэнтам Венесуэлы Гансалесам. Чаму гэта важна? Таму што мы зараз таксама, мы казалі пра гэта і ў кулуарах, і з амерыканцамі, про тое, што рэжым Лукашэнкі – гэта частка восі зла. Вось такой рэйганаўскі канцэпт, па які вельмі добра, мне здаецца, разумеюць перадусім амерыканцы, але таксама еўрапейцы, што мы маем справу з восью зла, у якую ўваходзіць і Паўночная Карэя, у якую ўваходзіць і Іран, і, зразумела, Кремль, і Венесуэла, і Куба. І тут вось мы дамаўляліся пра тое, як можна бы працаваць разам над тым, каб для гэтай восі зла быў таксама моцны дэмакратычны адказ. Я думаю, што вось гэта ўзмацненне галасоў і з боку Венесуэлы, і з боку Грузіі, яно будзе карысным. Вось. Ну і таксама еўрапейская троху, канешне, фокус быў асноўны на амерыканскую частку, але таксама важны адбыліся размовы з еўрапейцамі, з прэзідэнткай Еўракамісіі Урсулай ван дэр Ляйен, з ейнай камандай. Вось, што тычыцца асабліва падтрымкі для дэмакратычных сілаў, інстытутаў, медыяў, грамадзянскай супольнасці.
Вось, зразумела, што прамаўлялі таксама, вяртаючы да Сенату, пытанне аднаўлення падтрымкі для дэмакратычнай Беларусі, падкрэслівалі важнасць і тое, што гэта вельмі важна, тое, што гэта з'яўляецца інтарэсамі ЗША. Гэта ўваходзіць у іхнія інтарэсы, такая дапамога. Таму што гэта таксама пытанне бяспекі. Зразумела, што калі не будзе дэмакратычных медыяў, грамадзянскай супольнасці, гэта будзе займаць Расія. Вось. І мы пачулі на гэтым, пэўнае разуменне, таму будзем спадзявацца, што будуць пазітыўныя зрухі. Вось. Ну, Денис, хотела перапытаць вот про гэты канцэпт «Вось і зла» у адміністрацыі прэзідэнта Трампа. Ну, я б не сказала, што гэты канцэпт выразна гучыць. Чаму вы мяркуеце, што такім чынам будзе разглядацца гэтая сітуацыя? Это трошкі інакш, ну не трошкі інакш все ж іншы канцэпт у адміністрацыі Трампа. Мне здаецца, што канцэпты все яшчэ фармуюцца. Мы бачым па выступах, якія былі ў Мюнхене раней, што зноў-такі месаджы, якія сыходзяць ад адміністрацыі, яны розныя. Я думаю, што гэта самы час, мне здаецца, сёння які 28-29 дзень адміністрацыі Трампа, яна яшчэ фармуецца, каманды фармуюцца таксама падыходы. Зараз самы той момант, каб гэта падкрэсліць. І Мюнхенская канферэнцыя была вельмі важная для Беларусі ў гэтым сэнсе, таму што мы вярнулі Беларусь вось у гэтую арбіту ЗША, арбіту новай адміністрацыі. Трэба далей проста несупынна працаваць як з Кангрэсам, з Сенатам, так і з адміністрацыяй, каб все ж таки Беларусь геапалітычна у гэта вярнуць, таму што все ж таки нам здаецца, што гэта адзін з найбольш важных такіх ключоў для того, каб развязаць сітуацыю у рэгіёне. Вось, таму я думаю, што калі гэта зараз не гучыць, гэта не значыць, што гэта не будзе гучаць заўтра. Мы працуем над тым, каб Беларусь была ўключана вось у гэтую геапалітычную схему, каб нічога пра Беларусь не было без беларусаў. Вось, і ў гэтым ёсць пэўныя зрухі, і ты камунікацыю, якую мы зараз маем, і фідбэк, які атрымоўваем, паказваюць, што справа рушыцца. Але зразумела, это працэс, ён не лёгкі, не просты, складаны, але ён ідзе. Вы казалі пра сімвалічныя сустрэчы Святланы Ціхановскай з грузінскай лідаркай, з венесуэльскім лідарам. Што іх лучыць, чым яны падобныя і ў чым адрозненне все ж паміж гэтымі трыма лідарамі? Ну, зразумела, што з Венесуэлай мы шмат з абраным прэзідэнтам Гасанецам шмат размаўлялі пра тыя падабенствы. Вось тут прэзідэнт элект вельмі так добра заўважыў, што яны і два дыктатары ў Венесуэлі і ў Беларусі, яны карыстаюць аднолькавыя метадычкі па тым, як яны ставяцца да палітвязняў, як яны атакуюць родных палітвязняў. Вось. Ну, але все ж таки троху іншы кантэкст ёсць, таму што больш актыўныя пратэсты і рух унутры Венесуэлы. Вось. Але таксама яны будуюць зараз вось этот інстытут прэзідэнта электа за мяжой, выгнанні. Вось. І з Грузіяй, зразумела, гэты ўплыў Расіі на Грузію і на тое, што адбываецца. То бок, мы абмяркоўвалі розныя падыходы дыктатараў, але таксама асноўную все ж таки частку размоваў у нас склала тое, які мы можам прыкласці супольныя намаганні, як у Вашынгтоне, так у Брюсселі, так у Мадрыдзе, так і у Буэнос-Айрэсе ці ў Лацінскай Амерыкі. І тут вельмі важна пытанне того, каб адзін праз аднаго расказваць і паказваць праблемы нашага рэгіёну, таму што сапраўды ў Лацінскай Амерыкі, у Цэнтральнай Амерыкі вельмі мала што ведаюць пра Беларусь, пра нашу праблему. Пры гэтым гэтыя краіны знаходзяцца ў ОАН, яны галасуюць, яны таксама ўплываюць на сусветную павестку. Таму тут мы абмяркоўвалі такое супрацоўніцтва, каб галасы, калі гучаць тры галасы пра гэтую вось зла, то яны гучаць мацней. Мы ўжо пачалі абмяркоўваць з Валерам Кавалеўскім з'яўленне публікацыі ў амерыканскім выданні «Нью-Йорк Таймс» артыкулу пра тое, што Злучаныя Штаты нібы рыхтуюць угоду з Лукашэнкам па вызваленні палітвязняў наўзамен на паслаблення санкцый супраць банкаў і ўгнаенняў. Калі вся гэтая інфармацыя пацвердзіцца і так будуць развівацца падзеі, якая роля дэмакратычных сілаў Беларусі ў гэтай угодзе і як вы гэтую угоду, калі такім чынам яна будзе развівацца, ацэньваеце?
Я б хацеў сказаць, што вось да, мне здаецца, мова вельмі важная, вось калі мы чуем угода, сделка, дагаварняк, мне здаецца, што все ж таки это не тое, што адбываецца. Тут мусім першае 5 рэчаў, напэўна, якія б хацеў тут адзначыць. Першае, што гэта нельга назваць нейкай сделкай. У нас адбываецца каардынацыя з амерыканскім бокам. Вы бачылі, як адбывалася вось вызваленне на мінулым тыдні. Я разам з Франакам Вечоркам быў у амерыканскай амбасадзе ў Вільні. Мы адтуль забіралі мінулую палітзнявольную Алену, привезлі ее ў шэлтер, працягваем вось эту камунікацыю па далейшых кроках. Другое, што я б хацеў азначыць, што тое, што да, вось з'явілася інфармацыя, публікацыя, спекуляцыі. Я думаю, што все ж таки пэўныя рэчы павінны заставацца за закрытымі дзвярыма. Я думаю, што гэта тое, што можа дапамагчы працэсу па вызваленні палітвязняў. Няма ніякай гарантыі ці некага разумення, што ці можа гэта адбудзецца, ці не адбудзецца. Я думаю, што тут шмат можа памяняцца. Ну і два яшчэ іншых моманты. Першае, наконт санкцыяў. Тут трэба разумець, што заўсёды мы казалі, што санкцыі гэта інструмент. І мы бачым, што санкцыі і гэты ціск ён працуе. Ніякай гуманнасці з боку Лукашэнкі няма. Ён не гуманны нейкі монарх, а просто звычайны гандляр. І бачна, што для яго санкцый гэта тое, што сапраўды б'е па ягонаму рэжыму. Сапраўды санкцыі могуць з'яўляцца гэтым эфектыўным інструментам уздзеяння на рэжым. Але ім трэба карыстацца таксама стратэгічна і разумна. І тут мы кажам, безумоўна, праз такі комплексны падыход, што апрача таго, што павінны быць вызвалены все палітвязні беларускія, павінны таксама і спыніцца рэпрэсіі. І ЗША зараз яны знаходзяцца вось этот мір праз моц, мір праз сілу, яны паказваюць, што яны знаходзяцца ў моцнай пазіцыі па ўсіх фронтах і могуць карыстацца абсалютна рознымі механізмамі. І тут сапраўды вызваленне ўсіх палітвязняў і спыненне рэпрэсій гэта мусіць быць такой асноўнай, безумоўна, умовай. Ну вот я это же самое пытанне задавала Валеру Ковалевскому, якая можа быць цена, якую запатрабуе рэжым Лукашэнкі за вызваленне всіх палітвязняў, вядомых палітвязняў, всіх палітвязняў, калі іх можна падлічыць всіх, і за цалкам спыненне рэпрэсій. Это выглядае на тле цяперашняй сітуацыі трошкі нерэалістычна, але тым не менш, якая можа быць цена. І вот гэты мір праз сілу, які гэтая палітыка адміністрацыі Трампа, калі ці можа яна быць эфектыўнай і вырашыць гэта. Зараз адбываюцца, як вы бачыце, агулам такое, вельмі розныя працэсы у Еўропе, у свеце наогул. Мне здаецца, што Лукашенко не пачувае сябе бяспечна, што ён загнаны ў кут, што ён разумее і ціск, і разумее таксама, што хоча знайсці сябе ў гэтым новым, скажем, парадку. Таму мне здаецца, што все ж таки тут можна весці перамовы таксама з пазіцыі сілы. Вось. І гэта мусіць быць зноў-такі кандыцыя, што гэта выпуск палітвязняў, спыненне рэпрэсій. І тада, як мы і казалі, зразумела, што ёсць пэўныя санкцыі, праз якія можна было б атрымаць вызваленне ўсіх палітвязняў, спынення рэпрэсій. Мы з 21-го года, зрэшты, пра гэта несупынна казалі. Але тут вельмі важна, зноў-такі, каб гэта было зроблена стратэгічна. Вось, таму я бы паглядзеў, зноў-такі, ідзе праца, ідзе каардынацыя. Лепей не спекуляваць, не казаць, зноў-такі, не панікаваць, не казаць, што это нейкі там здзелкі. Мы на сустрэчы з Крісам Смітам на мінулым тыдні падрабязна пра ўсё размаўлялі. Мы бачым, што не будзе адбывацца нейкай, не знаю, легітымізацыі Лукашэнкі альбо наадварот спынення стасункаў з дэмакратычнымі сіламі. Молюся, што будзе працягнуты страт-дыалог і далейшая праца над таксама іншымі стратэгічнымі рэчамі, такімі як транзіт улады і безумоўна, нейкі нацыянальны дыалог. Вось, таму, я думаю, час пакажа. Зараз все яшчэ фармуецца, і палітыка фармуецца, і падыходы. Вось, таму трэба проста даць гэтаму час.
зноў-такі не рабіць спекуляцыі, не глядзець на гэта, што все адбываецца за спінамі беларусаў. Просто ёсць нейкія рэчы, якія мусяць заставацца за закрытымі дзвярыма і не мусяць камунікавацца публічна. Таму таксама не пра ўсе дэталі можна казаць. Паводле аналітыкаў «Свабоды», эта публікацыя ёсць на сайце «Свабоды», галоўнае пытанне, якое варта вынесці з Мюнхенскай канферэнцыі этого году, ці будзе мір дасягнуты праз галовы украінцаў. Як бы вы, дараца Святлана Ціхановская, сфармулявалі галоўнае пытанне, якое варта вынесці з Мюнхенскай канферэнцыі, але звязанае з Беларусю? А мне здаецца, мне асабіста падаецца, што асноўнае, прынамсі, што я вынес з этой канферэнцыі з шматлікіх сотняў сустрэчаў, які праводзяцца таксама ў кулуарах, таму што Мюнхенская канферэнцыя па бяспецы гэта найлепшае месца для гэтага, для менавіта сустрэчаў на палях і ў кулуарах. Гэта пытанне Еўропы ўсё ж такі. Таму што это такі халодны душ, які адбыўся, і тут пытанне, наколькі Еўропа гатовая ўзмацніцца, стаць больш моцнай і ў плане абароны, і ў плане таксама сваёй самаідэнтычнасці, сваёй рашучасці, свайго адзінства таксама. Вось, таму і тут, безумоўна, пастаіў пытанне Беларусі, таму што Беларусь з'яўляецца такой інтэгральнай часткай Еўропы, беларускі народ. Вось, таму пытанне для мяне такое больш пытанне Еўропы, што які будзе наступны крок ад Еўропы і наколькі мы можам узмацніць Еўропу. Мне здаецца, што менавіта праз Беларусь, праз узмацненне еўрапейскай Беларусі, перспектывы еўрапейскай Беларусі, далейшай падтрымкі дэмакратычнай Беларусі, гэта можа стаць адным з такіх ключавых фактараў. Таму мы будзем працягваць працаваць з нашымі еўрапейскімі партнёрамі. Таму што, зразумела, ёсць такія засцярожанні, якія прыйшлі пасля этой Мюнхенскай канферэнцыі з амерыканскага боку, але з іншага боку гэта можа стаць такім шансам, з такой надзеяй таксама. Мы бачым, як зноў-такі вяртаючыся пра выступ прэзідэнта Зеленскага, вось, і пра эту каардынацыю нашу, пра тое, што ён яшчэ ўсё больш і больш кажа пра еўрапейскую Беларусь. Я думаю, што тут Мюнхен з гэтага года гэта пра Еўропу. Гэта пра то, якой будзе Еўропа на бліжэйшае стагоддзе. Гэта сапраўды такі халодны душ, але я думаю, што і пэўная магчымасць. Дзякуй вялікі, Дзяніс, што пасля такой інтэнсіўнай працы на Мюнхенскай канферэнцыі прыйшлі да нас у эфір і расказалі все падрабязнасці. Гэта быў дараца Святланы Ціхановскай у дыпламатычных пытаннях Дзяніс Кучынскі. Раней з намі быў кіраўнік агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валер Кавалеўскі. Я, Ганна Соўсь, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.